Шановні суайчинники, я закликаю вас у гэты адказны момент згуртавацца вакол дэмакратычнай апазіцыі, вакол беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі ГРБДА, вакол беларускага нацыянальнага кангрэса і нарэшце вакол постаці сусветна вядомага былога палітвязня Міколы Статкевіча. Мікалай Вікторович Статкевіч – гэта набытак нашага беларускага народа. Яго ведае ўвесь свет, яго мужнасцю захапляюцца і ў Еўропе, і ў Амерыцы. Гэты чалавек правёў амаль 10 гадоў за кратамі за наш лепшы лёс, за нашу будучыню. З такім лідарам нам наканавана перамагчы гэтую ганебную дыктатуру, апошнюю дыктатуру Еўропы, па трапнаму вызначэнню нямецкага журнала «Шпігель». Са Статкевічем значна будзе весялей жыць, са Статкевічем значна хутчэй пайдуць прагрэсіўныя працэсы ў нашым грамадстве. Аб'ядноўваемся вакол Міколы Статкевіча, аб'ядноўваемся вакол Беларускага нацыянальнага кангрэса і нашай дэмакратычнай апазіцыі. Жыве Беларусь!